той час Езус расказаў сваім вучням прыпавесць пра тое, што трэба заўсёды маліцца і не падаць духам, кажучы: у адным горадзе быў суддзя, які Бога не баяўся і людзей не саромеўся. Таксама была ў тым горадзе адна ўдава, якая прыйшла да яго і прасіла: абарані мяне ад праціўніка майго. Але ён доўгі час не хацеў, а потым сказаў сам сабе: хоць і Бога не баюся, і людзей не саромеюся, але паколькі гэтая ўдава не дае мне спакою, абараню яе, каб яна не прыходзіла больш дакучаць мне. І сказаў пан: паслухайце, што кажа несправядлівы суддзя. Дык ці ж Бог не абароніць выбраных сваіх, якія просяць яго дзень і ноч, і ці будзе марудзіць у іх справе? Кажу вам, што неўзабаве абароніць іх. Аднак Сын чалавечы, прыйшоўшы, ці знойдзе веру на зямлі. Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, мы с вами сегодня чуем Евангелие, прыповесть Христа, прыповесть про суддю и про удаву, якая потребує обороны. И евангелист Лука нам як бы одразу подказывает, про что вось гэта будзе. И он на самом початку сегодняшнего урывку каже, что Езус рассказал прыповесть, што трэба заўсёды маліцца і не падаць духам. І мы заўсёды, звычайна, калі ў касцёле каментуем гэты ўрывак, то мы звяртаем увагу менавіта на прыклад малітвы. Малітвы, такой малітвы, якая не спыняецца. Такой малітвы, якая трывае, не гледзячы на час, які мінае. Удава – гэта прыклад таго, як чалавек можа размаўляць з Богам. Христос нам гэты прыклад паказвае. І ведаеце, шчыра кажучы, калі разважаю на гэтую тэму, то звычайна гляжу на сваю малітву і думаю: Божа, далёка мне да гэтай удавы. Калі была апошні раз нейкая справа, нейкая інтэнцыя, у якой бы я маліўся, не ведаю, хаця бы месяцамі. Звычайна, як святар, заўсёды ты маеш перад сабой людзей, якія просяць цябе аб малітве, альбо бачыш, што нешта адбываецца ў жыцці нейкага чалавека, і ты думаеш: Божа, пачынаеш за яго неяк маліцца. Але звычайна, ведаеце, так складваецца, што святарская малітва, яна такая, што галоўнае хоць неяк там успомніць, памаліцца, узгадаць. Але пытанне, ці калі апошні раз моя малітва трывала у нейкай канкрэтнай інтэнцыі доўга. Канешне, цяжка ўзгадаць такі момант. Напэўна, я не магу быць тут прыкладам такой безустаннай малітвы ў канкрэтна адной інтэнцыі. Бо ты глядзіш на сваё жыццё, глядзіш на іншых людзей, гэтых інтэнцыяў так шмат, і праблемаў так шмат, і болю людскога так шмат, што вельмі цяжка сканцэнтравацца на чымсьці адным. І ведаеце, звычайна, таксама калі разважаю пра неспынную малітву, пра малітву такую, гарачую, то найчасцей такое можа здарыцца, і ў маім жыцці здараецца, калі штосьці вельмі моцна трэба, альбо калі штосьці здараецца. Альбо табе штосьці пагражае. Ты пачынаеш вельмі усердна маліцца. Як толькі гэта мінае, твая малітва, яна так трошкі, неяк там заціхае. І ведаеце, Христос ставіць нам як прыклад гэтую жанчыну, удаву, якая не проста
нагадывала про сябе гэтаму суддзе. Да? Яна яму перашкаджала жыць, не давала жыцця. Да? Гэты суддзя ўжо не мог нармальна жыць. Там, ведаеце, калі дакладна тлумачыць усе гэтыя словы з Евангелія, да, то там напісана так, што вось гэтыя просьбы ўдавы спраўлялі, што у суддзі былі сінякі пад вачыма, не спаў, не мог выспацца нармальна з-за яе. Ведаеце, канешне, вось так уявіць сваю такую малітву, калі я апошні раз так маліўся. Так маліўся, каб нават не спаць, бо мне штосьці было вельмі важна. Цяжка ўзгадаць такі момант. Ведаеце, таксама, калі разважаю далей наконт безустаннай малітвы, то вельмі часта гляжу на сваю асабістую малітву і бачу, што вельмі часта ты аб чымсьці просіш, і, канешне ж, ты ў першы момант нічога не атрымліваеш. Па-чалавечы, і ведаючы Бога, здаецца, што, Божа, ты ж міласэрдны. Ты ж бачыш, я прашу ў слушнай справе. Зрабі гэта. Чаму ты не адразу гэта робіш? І ведаеце, вельмі часта вось гэты час, які трывае малітва, ён можа быць розны, доўгі. Вось мы можам гадамі аб чымсьці маліцца і не атрымліваць. Але, ведаеце, па сабе ведаю, што часамі што гэты час ён патрэбны. Не аднойчы гэты час патрэбны не Богу, каб споўніць нешта, што я прашу, што я хачу. Гэты час патрэбны мне, майму сэрцу. Бо вельмі часта тое, аб чым я прашу, оно мне не патрэбна. Не заўсёды. Разумею, што ў кожнага з нас рознае жыццё і розныя малітвы. Але вельмі часта так бывае, што ты чагосьці вельмі моцна прагнеш, хочаш і молішся да Бога, просячы аб гэтым, не атрымліваеш. Праходзіць час, твоё сэрца, мякчэе, ты разумееш, што гэта мне ўвогуле і не патрэбна. І добра было б, каб я гэта не атрымаў. Таму вельмі часта вось гэты час, які трывае наша малітва, ён неабходны не Богу. Это не так работает, што надо маліцца 20 гадоў, і Бог тады, яго сэрца змягчэе, і он тады выслухае мяне і споўніць. Вельмі часта это маё сэрца патрабуе. Сэрца іншага чалавека, за якога я малюся. Сэрца гэтага чалавека патрабуе вось гэтага часу, каб змягчэць, каб пачуць Бога, каб выканаць волю Божую ў сваім жыцці, распазнаць яе. Дарагі мае, ведаеце, канечне, шмат яшчэ можна разважаць наконт вось такой неустаннай малітвы, але ёсць пэўная рэч, якая ў сённяшнім Евангеліі больш захоплівае маю ўвагу, і гэтым хачу з вамі падзяліцца. Я пра гэта ўжо трошкі казаў, здаецца, месяц назад мы з вамі чыталі Евангелие, чулі Евангелие пра чалавека, якога гаспадар хацеў звольніць, ён быў распарадзіцелем ягонага маёнтку. І гэты распарадзіцель, каб яго людзі прынялі ў свае дамы, ён пазваў людзей і зменшыў іх даўгі. Памятаеце гэты момант, он казаў, колькі ты там павінен, 80 мешкоў пшаніцы, сядай, напішы 60. І гэта таксама была прыпавесць. І ведаеце, і ў той прыпавесці, і ў сённяшняй прыпавесці мы чуем, як Христос у гэтых гісторыях расказвае пра герояў, якія далёкія ад дасканаласці. Той распарадзіцель маёнтку, прасцей кажучы, ён абакраў свайго гаспадара. Але Христос ставіць нам яго як прыклад. Сёння мы чуем пра суддзю, які Бога не баіцца і людзей не саромеецца. Чалавек, для якога справедлівасць – это просто звук. І Христос пра яго распавядае.
распавядае, што нават гэты чалавек можа учыніць дабро, абараніць удаву, якая яго аб гэтым прасіла. І ведаеце, гэта вельмі цікавы момант. Христос у сваім навучанні звяртаецца, ставіць як прыклад, звяртаецца да гісторыі людзей, далёка недасканалых, людзей грэшных. І аб чым гэта можа нам сёння сказаць? Ведаеце, вельмі часта нам, веруючым людзям, хочацца, у нас так неяк склалася ў галаве, што ўсё, што звязана з верай, з касцёлам, оно павінна быць дасканалае. І мы пра гэта кажам, ставім прыклады, а тое, што там ёсць недасканалага, хаваем. Паглядзіце, Христос, калі хадзіў па зямлі, калі жыў сярод нас, Христос не саромеўся людзей грэшных. Христос з імі размаўляў. Христос прыходзіў да іх, распавядаў пра іх. І гэта вельмі цікавы момант. Як я ў сваёй галаве вельмі часта гляджу на людзей. Як вельмі часта нам лёгка бывае на чалавека паказаць пальцам і сказаць, што это безбожнік. Чалавек, які Бога не баіцца, там нічога хорошага не будзе. Христос глядзіць на людзей інакш. Христос бачыць кожны грэх, але бачыць і сэрца чалавека. І ведаеце, у чым парадокс жыцця? Што, аказваецца, нават грэшнік, чалавек несправядлівы, злы, можа ў сваім жыцці учыніць нейкае дабро. Нам здаецца, што это немагчыма. Але Бог паказвае нам, што так можа здарыцца. Это, ведаеце, я для сябе гэта называю, некалі гэта пачуў, і так гэта называю, уменнем на другога чалавека паглядзець вачыма Бога. Ты глядзіш, як спачатку, так як просты чалавек, і ты ведаеш, гэтая асоба, гэты чалавек зрабіў мне зло. У маім сэрцы нараджаецца да яго ненавісць. Я не люблю яго, я не хачу яго бачыць. Бог глядзіць інакш. Бог бачыць зло, Бог бачыць ненавісць, несправядлівасць, але глядзіць далей. І шукае ў сэрцы чалавека хоць адну кроплю нейкага добра. І за гэта хватаецца, каб ратаваць гэтага чалавека. Гэта, ведаеце, гэта такое, толькі Бог так умее так глядзець на іншых людзей. Не аднойчы лаўлю сябе на тым, што я так не умею. Я вельмі лёгка магу людзей дзеліць. Дзеліць, ярлыкі навешваць, это вельмі лёгка атрымліваецца. Але паглядзець на чалавека з Божымі вачыма і ўбачыць дабро, якое дзесьці там закапанае, это вялікі дар. І, ведаеце, напэўна, нас таксама, калі трохі ўдумаемся, сённяшняе Евангелие, оно нават можа нас згоршыць. Чаму Христос ставіць мне як прыклад суддзю несправядлівага, які Бога не баіцца, людзей не саромеецца? Чаму? Таму што і ў нас, дарагі браты і сёстры, есть і дабро, і зло, і праведнасць, і грэх. І кожны з нас гэта носіць у сваім сэрцы. Мы знешне паказваем толькі добры бок свой, хаваючы вось тое зло. Бог бачыць усё, і маё сэрца, і вашае. І ведаеце, вялікая ласка і незразумелая Божая любоў, што Ён бачыць усё і не перастае любіць чалавека. І мяне бачыць, і вас бачыць, і іншых людзей бачыць, на якіх мы нават паглядзець не хочам. Бачыць, глядзіць на іх, любіць і шукае магчымасці іх уратаваць. Я думаю, для мяне, дарагі браты і сёстры, гэта выклік. Ці я змагу так глядзець на іншага чалавека? Напэўна, не заўсёды, але гэта маё заданне. Маё як святара, маё як чалавека, як веруючага хрысціяніна.
старацца паглядзець на іншага чалавека па-божаму, шукаючы дабра нават там, дзе, здаецца, пануе ненавісць і зло. Альбо быць тым, хто гэтае дабро ў сэрца чалавека прыносіць. Амэн.